Слава Ісусу Христу! Вітаем вас у 32-м эпізодзе падкаста «Малітоўны перапынак». Сёння, разам з грэка-каталіцкім святаром, айцом Янам Майсейчыкам, мы разважаем над гісторыяй пра неміласэрнага слугу з Евангелля паводле Мацвея. Чаму міласэрнасць да бліжняга – гэта галоўная ўмова нашага спасення і адзіны шлях да сапраўднай духоўнай свабоды. Запрашаем да супольнага слухання і малітвы. Сказаў Гасподзь гэткую прыпавесць. Падобнае валадарства нябеснае да чалавека-валадара, які захацеў разрахавацца са слугамі сваімі. Калі ж пачаў не нарахавацца, прывялі да яго аднаго, які вінен быў 10 000 талентаў. А як не меў што аддаць, пан ягоны загадаў прадаць яго і жонку ягоную, і дзяцей, і ўсё, што меў, і заплаціць. Тады слуга той, упаўшы, пакланіўся яму, кажучы: «Пане, будь доўгацярплівым да мяне, і ўсё табе аддам». Пан, злітваўшыся над слугою тым, адпусціў яго і дараваў яму пазыку. А слуга той, выйшаўшы, знайшоў аднаго з таварышаў сваіх, які вінен быў яму 100 дынараў, і, схапіўшы яго, душыў, кажучы: «Аддай мне, што вінен». Тады таварыш ягоны, упаўшы да ног яго, прасіў яго, кажучы: «Будь доўгацярплівым да мяне, і ўсё аддам табе». А той не захацеў, але, адышоўшы, кінуў яго ў вязніцу, пакуль не аддасць доўгу. Таварышы ягоныя, убачыўшы, што сталася, вельмі засмуціліся і, прыйшоўшы, паведамілі пану свайму ўсё, што сталася. Тады пан ягоны, паклікаўшы яго, кажа яму: «Злы слуга, увесь твой доўг я дараваў табе, калі ты прасіў мяне. Ці ж не мусіў і ты злітавацца над таварышам тваім, як і я злітаваўся над табою?» І, загневаўшыся, пан ягоны аддаў яго катам, пакуль не аддасць яму ўсяго доўгу. Так і Отец мой нябесны учыніць вам, калі не даруе кожны з вас ад сэрца свайго брату свайму грахоў ягоных. Милые Богу браты і сёстры, слава Ісусу Христу! Сённяшняе Евангелле пачынаецца словамі «Валадарства нябеснае, падобнае да валадара, які захацеў разлічыцца з рабамі сваімі». Святы Ян Залатавусны заўважае, што Христос наўмысна ставіць побач дзве несувымерныя сумы – 10 000 талентаў і 100 дынараў. Ён кажа: адзін прасіў прабачыць яму 10 000 талентаў, другі толькі 100 дынараў. Адзін быў вінны гаспадару, другі свайму субрату. Адзін атрымаў поўнае дараванне, другі прасіў толькі адтэрміноўкі і нават гэтага не атрымаў. Галоўны ключ да разумення ўсёй прыповесці. 10 000 талентаў – гэта не проста вялікі доўг. Для чалавека таго часу гэта была немагчымая сума. Такую запазычанасць нельга было вярнуць нават за некалькі жыццяў. Айцы царквы бачаць у гэтым вобраз чалавечага становішча перад Богам. Грэх – гэта не проста парушэнне правілаў. Гэта доўг любові, які чалавек ніколі не зможа пагасіць уласнымі сіламі. Таму гаспадар робіць тое, чаго нельга было чакаць. Ён даруе ўсё. Але далей адбываецца драма. Раб выходзіць ад гаспадара і адразу знаходзіць чалавека, які сапраўды нешта яму вінны. І замест таго, каб паступіць гэтаксама, ён душыць яго за горла. Залатавусны вельмі дакладна заўважае, што гэты чалавек нават не пазнаў у словах свайго субрата уласных словаў. Бо літаральна некалькі хвілін таму ён сам стаяў перад гаспадаром і казаў амаль тое ж самае: «Пацярпі на мне». Але цяпер ён ужо забыўся пра атрыманую міласэрнасць. Як часта гэта адбываецца і з намі. Мы лёгка памятаем чужыя памылкі,
і вельмі хутка забываемся пра тое, колькі разоў Бог дараваў нам. Менавіта таму катэхізм каталіцкай царквы вучыць вельмі глыбокай рэчы. Няма ані межаў, ані меры дараванню, якое павінна праяўляцца паміж хрысціянамі. Аднак запаведь Хрыста пра дараванне немагчыма выканаць аднымі чалавечымі намаганнямі. Недастаткова толькі пераймаць Бога вонкава. Трэба, каб Божая любоў і міласэрнасць праніклі ў самае сэрца чалавека і зрабілі яго ўдзельнікам Божага жыцця. Іншымі словамі, немагчыма навучыцца дараваць, проста спрабуючы сябе паводзіць як Бог, як пан або гаспадар у адносінах да іншага чалавека. Спачатку трэба самому адчуць Божую любоў і міласэрнасць, узгадаўшы, што табе самому прабачана значна больш. Толькі тады мы становімся здольнымі дараваць іншым. Інакш кажучы, прабачэнне – гэта не проста маральны абавязак. Чалавек не здольны дараваць толькі сілаю волі. Ён можа гэта зрабіць толькі тады, калі сам жыве досведам Божага прабачэння, памяццю пра яго. Таму Христос у канцы кажа вельмі важныя словы. «Калі не даруеце кожны брату свайму ад сэрца, не вуснамі, не дзеля добрых адносінаў, не таму, што так трэба, а ад сэрца». Катэхізм тлумачыць, што сэрца можа адкрыцца на прабачэнне толькі дзякуючы дзеянню Святога Духа. Чалавечымі сіламі гэта часта здаецца зрабіць немагчымым. Але Божая ласка здольная перамяніць нават самыя глыбокія раны. Варта заўважыць яшчэ адну важную рэч. Прабачыць не азначае назваць зло добром, не азначае адмовіцца ад справядлівасці, не азначае дазволіць іншаму і далей крыўдзіць сябе. Прабачыць азначае адмовіцца ад помсты і перадаць суд Богу. Бо пакуль чалавек носіць у сэрцы нянавісць, ён сам застаецца зняволеным сваёю крыўдаю. Менавіта таму Христос заканчвае прыповесць так сурова. Не таму, што Бог не хоча дараваць, а таму, што чалавек, які свядома адмаўляецца дараваць іншым, сам закрывае сэрца на тую міласэрнасць, якую Бог хоча яму даць. Гэтая думка літаральна паўтараецца ў катэхізме. Адмова дараваць замыкае нашае сэрца перад міласэрнай любоўю Айца. Таму сёння кожны з нас можа задаць сабе толькі адно пытанне. Каго я ўсё яшчэ трымаю за горла ў сваім сэрцы? Бо сапраўднае прабачэнне пачынаецца не тады, калі іншы чалавек змяніўся паводле нашага жадання. Яно пачынаецца тады, калі я зноў успамінаю, колькі Бог дараваў мне. І тады словы малітвы, галоўнай малітвы, «І адпусці нам правіны нашыя, які мы адпускаем вінаватым нашым», перастаюць быць проста словамі, а становяцца ладам хрысціянскага нашага жыцця. Отче наш, который есть у небе, святись имя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам грехи наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Прошу, Боже, даруй, ім'я ганьбів Твоє. Прошу, Боже, даруй, я покину Твой дом, сведомо зловживав я лаской Твоей. Даруй, Боже,
очисти сердце мое. Eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Прашу, Божа, даруй, ідолаў я стварыў. Прашу, Божа, даруй, ідолам я служыў. На багацце і славу марнаваў я жыццё. Даруй, Божа, очисти сердце мое. Eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison. Прашу, Божа, даруй, я не здолеў любіць, ближняму я не ўстане опораю быць, і да брата любоў оказалась хлуснёй. Даруй, Божа, очисти сердце мое.